Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы вяртаемся, ці, скажем так, вяртаем у эфир нашу экспертку Наталью Василевич, якую мы вось так вот вельмі, можа быть, дзесьці нават нахабна выгналі з эфира с Розай Турарбекавай, хотя перад гэтым мы вельмі так гасцінна яе запрасілі ў гэты эфир, але тым не менш асобна мы працягнем, таму што тэмаў для размовы з нашай эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Натальи Василевич вельмі шмат. Прывітанне, Наталья, яшчэ раз. Вітаю. І давайте адразу до новин. Сёння стало вядома, што ксяндза Генрыха Калатовіча асудзілі на 11 гадоў зняволення. Ось вынікі суда сталі вядомы. На жаль, я просто не паспела про гэта напісаць на канал «Хрысціянская візія не вайне», дзе мы звычайна гэту інфармацыю размяшчаем, таму што рыхтавалася да эфіра на Еўрарадыё. Таму паведамляю адразу слухачам і гледачам нашым такую сумную навіну за здраду дзяржаве. Ксёндз Генрыха Калатовіч атрымаў 11 гадоў. І тут хацелася б адразу, можа быць, ваш каментар менавіта з нагоды самого складу злачынства, здрада дзяржавы. Што гэта? Вот як это можна успрымаць? Ладно, калі там нейкія там умоўныя там экстрэмісты, тэрарысты, палітычныя апаненты атрымліваюць такія артыкулы, ну ці скажем там тыя, хто нейкім сілавым сцэнаром нешта уздзейнічаў, вот і тыя ж самыя там партызаны, але святар. Так, я хочу таксама паведаміць слухачам, запрасіць прачытаць успаміны отца Генрыха, які апублікавалі мы на сайце «Хрысціянскай візіі». Вы можете паглядзець на канале по пошуку Генрыха Калатовіч, там знайсці пераклад успамінаў на беларускую мову, ці на расейскую, на беларускую, по-моему, мову мы рабілі пераклад гэтага тэксту. Отец Генрыха Калатовіч гэта для яго не першае абвінавачванне падобнага кшталту. Ён ужо у 80-е гады за савецкім часам таксама пераследаваўся за тое, што нібыта ён нейкі там шпіён польскі. Ён быў першым святаром, які адслужыў у Катыні памінальную службу за памерлых польскіх жаўнераў, за забітых савецкімі уладамі польскіх жаўнераў, і за гэта яго пераследавалі неаднаразова, і таму ён казаў про тое, што ён сябе назваў «Я Божы шпіён». Вось. Але тут мы бачым, што нават савецкая ўлада не закінула яго на такія тэрміны ў лагеры, але беларускія, лукашэнкаўская ўлада, таксама савецкая, але такая постсавецкая, асудзіла яго на 11 гадоў зняволення за нібыта здраду дзяржавы. У прынцыпе, для кожнага, для хрысціян, ну, скажем, асабліва для тых, хто займае нейкія лідарскія пазіцыі ў хрысціянскай царкве, для святароў, галоўная дзяржава, галоўная радзіма — гэта царства Божие. І за гэта таксама, ну, галоўна не здрадзіць вось гэтай краіне, сваёй дзяржаве. Вось. Тое, што, магчыма, нейкую інфармацыю, якую даваў ксёндз Генрыха Калатовіч, альбо дзяліўся нейкімі сваімі думкамі, магло быць зразумета уладамі цяперашнімі беларускімі як такого кшталту здрада, то, ну, тут, ведаеце, зараз і у нас экстрэмізмам называюць тое, што не з'яўляецца супрацьстаянне экстрэмізму, называюць экстрэмізмам. Супрацьстаянне нацызму, фашызму называюць распаўсюджваннем гэтай свастыкі і гэтак далей. І калі памятаеце справу ксяндза Вячеслава Барка, так, якога за тое, што ён апублікаваў такой перакрэслены знак свастыкі, яго прыцягнулі да адказнасці адміністратыўнай, да арышту за нібыта тое, што ён распаўсюджваў вось гэтыя знакі фашысцкія, нягледзячы на тое, што яны былі, наадварот, супраць фашызму выступаў. Таму здрада дзяржавы тут таксама, ведаеце, суд быў закрыты.
дэталяў мы не ведаем і невядома ці даведаемся гэтыя дэталі. У чым яго канкрэтна абвінавачвалі, якую інфармацыю ён каму перадаваў і нанёс гэтым нібыта нейкую шкоду інтарэсам рэжыму, называліся там нейкія астранамічныя сумы, ледзь не мільён еўра, то тут мы можам толькі здагадвацца, гадаць, але я лічу, што гэта такая справа няўдзячная, у адкрытай некай адкрытай інфармацыі, нават і закрытай інфармацыі па гэтай справе няма. Я б хацеў звярнуцца яшчэ да адной тэмы. Дарэчы, вось інфармацыя пра асуджанага святара ўжо ёсць у тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне». Гэтым пацвярджаецца, што я не адна ў хрысціянскай візіі і не я вяду гэты канал, хаця часта менавіта называюць гэта канал Наталья Василевич, не бачыце, без мяне ўжо все адбываецца, вот мои руки, я нічога не посціла. Гэта вось Наталья мать, а там ёсць яшчэ дух святы Натальи, і вот як там, что адбываецца, знаете, можно силой думки что-нибудь ствараць. Тым не менш, подписывайтесь на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», ну и на телеграм-канал Наталья Василевич, Наталья с 2 Л. Усе апошнія навіны, якія датычныя хрысціянскага жыцця, царкоўнага жыцця, вернікаў і не толькі. Гэта ёсць у гэтых двух спецыялізаваных каналах. Ну і безумоўна, каб не пропускаць нашыя эфіры, якія мы працягнем і у наступным годзе, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свои падабайкі, націскайце на звоночек і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Наталья, я хацеў бы вот ваше меркаванне яшчэ, асабліва калі мы закранули тэму здрады дзяржаве. У Гродно приехал, это я читаю навіну с телеграм-канала «Хрысціянская візія». У Гродно приехал святар з России Сергей Баранов, где сярод іншага ён сказал, что оказывается белорусский народ повинен быть удзячны. Я так разумею, тут слово еще безмерно отсутствует, удзячны кіраўніцтву России за тое, что, я цитую, на мове оригинала, крый Боже, белорусскому народу нужно быть благодарным за то, что наше правительство, российское имеется на увазе, не ставит таких жестких условий, категорических: помогайте, вступайте, иначе мы сильно обидимся, встанем в позу, ну и гэтак далей. То есть вот за тое, что беларусы, беларускае войска не накіроўваюць воевать разом с российскими оккупантами на тэрыторыю Украины, мы яшчэ павінны у ногі пакланяцца Путину, Крамлю там и ўсім астатнім вось гэтым вось таксама, может быть, и святарам с московского патриархата. Вот як вы оцениваете? Як я гэта оцениваю? Тут, калі прочитать паміж радкоў, то атрымліваецца, што воевать в Украине гэта дрэнна. Бачыце, ён кажа, што мы былі потому что ён разумее, што ніводзін нармальны чалавек не хацеў бы гэтага рабіць, нават нармальны, я падкрэсліваю, нават расіяне самі б, магчыма, не хацелі многія гэтага рабіць. Вось, а беларусам у іх як бы ёсць такі прывілей гэтага не рабіць. Разумееце, як бы ён сам пацвярджае вот як бы пад гэтымі за гэтымі радкамі про то, што гэта нешта дрэннае, што гэта нешта нягоднае, што гэта нешта непрыемнае, цяжкае і гэтак далей. То бок і з маральнага гледзяща, і з фізічнага гледзяща. Таму мы бачым, што як бы нават вось гэтыя бурданавыя аслы прагаворваюцца. Вось, это не Бурданаў, і пераблыт Бурданаў, который выбрать не мог, что ослица Варламова, это другая ослица была, которая калі голосом самого Бога заговорила, каб нарэшце чалавек пачуў тое, што Бог хоча яму сказаць. Вось і тут агаворка по Фрейду, не ведаю, як гэта можна назваць, з самога зместу гэтага вынікае тое, што святар Баранаў лічыць справу вайны в Украіне нечым нягодным. Вот так я могу прокомментовать. А ўвогуле, как бы тое, что святары
неяк так упісаліся ў ваенную тэматыку, прычым как бы з, я не ведаю, там прапаведуючы святую місію, якую выконваюць там нібыта на этом, як яны называюць СВО, про нейкіх там бандераўцаў, нацыстаў, ездзяць туды, падтрымліваюць, заклікаюць. І гэта не толькі про расійскіх святароў, але і беларускія. Вот мы уже колькі разоў казалі про свято-елизаветинскі монастыр, іх дзейнасць і гэтак далей. Гэта што? Гэта стала трендам 24-го года у вось праваслаўнай царкве Маскоўскага патрыархата? Ну не, я б так не сказала. І, дарэчы, акрамя хрысціянская візія не вайне, у нас ёсць яшчэ адзін тэлеграм-канал, который называется «Христиане против войны» на расійскай мове, і для аўдыторыі, скажем, больш шырокай, чым толькі беларусы, мы спрабуем пісаць. І там мы фіксуем выпадкі падтрымкі з боку святароў, не толькі праваслаўных, але таксама і пратэстанцкіх, каталіцкіх, такой падтрымкі, якая адбываецца ў Расіі да вось гэтай вайны, да агрэсіі. І таксама пішам пра тых святароў і лідараў духоўных, якія выступаюць супраць гэтай вайны. І у нас ёсць спіс нават там. Ёсць спіс, ён таксама апублікаваны на нашым сайце «Хрысціяне проти войны». На гэтым сайце ёсць спіс канкрэтна там каля 200 чалавек. Мы фіксуем вот гэтых святароў, якія тым ці іншым чынам удзельнічаюць у прапагандзе, ездзяць у зону СВО так званую, аказваюць нейкую там падтрымку арміі альбо таксама ідэалагічную падтрымку вайне. Вот мы налічылі ўсяго каля 200 чалавек. То бок калі падумаць, што десятки тысяч святароў ёсць у маскоўскім патрыархаце, то зашкварыліся, скажем так, і так вот адкрыта дзесьці за сябе праявілі. Гэта каля 200 чалавек. Магчыма, такіх людзей больш, магчыма, у нас не да ўсяго ёсць доступ. Мы спрабуем гэта адсочваць. Вось, гэтай парадкі тых, хто ў гэтым усім удзельнічае, вось гэтак выказваецца, яны будуць все ж таки невялікія. Просто насамрэч на вот гэтым агульным фоне, тому что гэты тренд, скажем, запатрабаваны уладамі. Калі чалавек выступае супраць, альбо нават не актыўна супраць, а неяк так ціхенька супраць, маленькімі крокамі супраць, то гэты чалавек і можа вялікія рызыкі нясе. Мы бачым, што ў гэтым годзе 2024 год пачаўся з пазбаўлення сану аднога з самых вядомых і самых таких статусных святароў рускай праваслаўнай царквы ў Маскве, отца Алексея Умінскага. Гэта адзін з самых вядомых і знакамітых таких асобаў праваслаўнай царквы ў Расіі. Вот, яго пазбавілі сану за тое, што ён не чытаў малітву о Святой Русі. Цяпер ён служыць у Парыжы. Яму давялося выязджаць з Расіі, таму што ён не толькі з боку царкоўных уладаў пераслед зазнаў, але і з боку дзяржаўных уладаў. Вот цяпер ён служыць у Парыжы. Ёсць, таму такія людзі таксама ёсць. Мы бачым, што людзі, якія ў Беларусі жывуць, таксама ўжо не чакаем. Напэўна, гэта ёсць тренд 24-го года, што мы не чакаем ад людзей нейкіх дзеянняў, нейкіх словаў. Нам галоўна, каб гэтыя людзі просто вось у тых умовах рэпрэсію, якія склаліся, просто захавалі сябе, выжылі і неяк перажылі вось гэтыя цёмныя часы, таму што ад таго, што яны будуць там пратэставаць, там пісаць графіці, не ведаю, выставляць фоткі у Facebook, гэта нічога не зменіць, яны просто пацерпяць. Вось, а ўжо уся адказнасць гаварыць і дзейнічаць кладзецца на нас, на тых, хто знаходіцца ў больш бяспечных умовах. Вось вы кажаце пра нейкія цёмныя часы, Наталья, а ў той жа час, калі паглядзець і паслухаць ксяндза Франца Рудзя, то Беларусь, Мінск, гэта просто Вифлеем 2.0. Я просто працытую.
Я, дарэчы, адзначу, што настоятель парафіі чырвонага касцёла ксёндз Франц Руць вось гэта выказаў меркаванне у інтэрв'ю прапагандысцкаму Белта, а у чырвоным касцёле, які ну нібыта на рэканструкцыю там ці на што ён там закрыты рэжымам, і вернікі не могуць вярнуць яго і вярнуцца ў яго ўжо цягам 3 гадоў. Так вось, цитую: «В сегодняшнем Вифлееме, в месте, где родился младенец Иисус, проходят боевые действия. Там кругом люди с автоматами. А наша страна как раз становится современным Вифлеемом, домом хлеба, примирения, дружбы, любви и согласия. Беларусь подчеркивает свою открытость и стремление к тому, чтобы примирить тех, кто поссорился». Два варианта, два как бы таких асобных трека тут з гэтага хотел бы я провести, але пачне вот с першай про тое, что стала Беларусь домом хлеба, примирения, дружбы, любви и согласия. Так вось, расскажите мне, калі ласка, подводзячы вынікі 24 года, якім домом дружбы, любви и согласия у дачыненні да вернікаў і святароў узаемадзеянні там с рэжымам ці рэжымам у дачыненні да іх стаў 24 год. Так, ну я хочу нагадаць гісторыю нараджэння Хрыста ў Вифлееме і таго, што пасля гэтага адбылося. І многія, ну не многія, но некаторыя, скажем, іншыя аналітыкі, напрыклад, аўтар тэлеграм-каналу «Слухаць гадку», таксама можете знайсці. Раней этот канал называўся «Рэрум Наварум», прызнаны экстрэмісцкім таксама, таму асцярожна. Ён піша пра тое, што Вифлеем, ну, ёсць нават такое паняцце ў праваслаўнай царкве — вифлеемскія немаўляты альбо вифлеемскія пакутнікі. Гэта дзеці, якія пацярпелі ад тыраніі цара Ірада, які, спужаўшыся за сваю ўладу, пачаў рэпрэсіі супраць жыхароў вось той зямлі, супраць вифлеемскіх жыхароў. Ён пачаў забіваць немаўлят для того, каб вось таго адзінага немаўлятку Хрыста знайсці і вынішчыць, для того, каб не было ніякай пагрозы сінім пальцам, вось гэтым, які трымаліся за ўладу. Таму тут можем сказаць, што Беларусь у нейкім сэнсе сапраўды становіцца такім Вифлеемам 2.0, калі асацыюецца з тым, што улады пачынаюць рэпрэсіі, і ну сапраўды дзеці, вельмі шмат дзяцей, дарэчы, церпіць ад гэтых рэпрэсіяў. Мы ведаем, што і шматдзетныя бацькі знаходзяцца за кратамі, і дзеці, якіх абодва з бацькоў знаходзяцца за кратамі. І ну вельмі шмат дзяцей сапраўды церпяць ад вось гэтых рэпрэсій. Ну не толькі дзяцей, дарослыя таксама церпяць. І вось у гэтыя калядныя часы мы ў першую чаргу думаем пра тое і пра радасць. Радасцю поўніцца наша сэрца ад вифлеемскай весткі, ад нараджэння Хрыста, але поўніцца і горыччу ад таго, што мы назіраем вось гэтыя цёмныя часы. Все ж таки вифлеемскія часы — гэта часы вельмі цёмныя. І таму так, я думаю, што не думаю, што, канешне, зноў такі, як сёння кажу, чалавек прагаворваецца, нават сам не збіраючыся нічога казаць. Вот святар Сергей Баранаў прагаварыўся, што спецаперацыя гэтая так званая, яна ну нешта такое нягоднае. Вот, ну так прагаварыўся ксёндз Франц Руць. Дарэчы, першы год каля чырвонага касцёла нават не было стаенкі, ці як гэта называецца, такога вярцепа, так, там, дзе фігурка Хрыста знаходзіцца, ёлку не ставілі. Вось першы год вот з прызначэннем ксяндза Франца Рудзя настаятелем, пробаччам чырвонага касцёла, такі святочны элемент у нараство пры чырвоным касцёле адсутнічаў. Што гэта? Чаму ксёндз Франц Руць так робіць? І ён, пэўна, перад ім стаіць задача любымі коштамі вярнуць гэта касцёл. Яго, пэўна ж, і прызначылі замест ксяндза Уладзіслава Завальнюка на пасаду пробашча для того, каб ён знайшоў, напэўна, нейкую агульную мову
з уладамі, каб дамогся таго, што касцёл павінен быць вернуты вернікам, яны могуць атрымаць доступ да богослужэнняў у сваёй святыні. Але я думаю, што гэта рашэнне ляжыць не ў руках аднаго ксяндза, што гэта ўсё ж такі з боку беларускіх уладаў гэта рашэнне прымалася на досыць высокім узроўні. Таму улады таксама чакаюць дзеянняў не ад ксяндза, а сваімі словамі, скажам, ксёндз Уладзіслаў Завальнюк таксама спрабаваў, і прыходская рада касцёла святого Сымона і Алены, яны спрабавалі попросить улады. Яны просили, писали такие листы шчымлівыя да Лукашэнкі, называли яго прэзідэнтам, писали да Качанавай, столькі ўсяго прасілі, малілі, пераступаючы вось праз гэтую такую, ну, нейкую сваю годнасць, я б нават сказала, называючы вот тымі словамі, якія яны думалі, іх хацелі, каб пачулі. Вось, яны рабілі ўсё, яны ішлі на самае прыніжэнне для того, каб касцёл атрымаць назад. Але гэта не дапамагло, як мы бачым. Касцёл дагэтуль не належыць вернікам. Магчыма, улады думаюць, што гэта не шчыра робіцца, таму і не ідуць на нейкія саступкі. Але, магчыма, іх цікавіць не пазіцыя удзельнікаў прыходскай рады, не пазіцыя пробача, а пазіцыя больш высокага кшталту. Вось. Таму мне здаецца, што проста чырвоны касцёл, ён знаходзіцца ў закладніках рэжыму. Гэтаксама, як знаходзіцца ў закладніках рэжыму цяпер ксёндз Генрых Акалатовіч. І, магчыма, таких закладнікаў яшчэ будзе больш для того, каб, ведаеце, як вось гэта абменны фонд. Ведаеце, такое есть паняцце, да, калі чаму ўвогуле там набіраюць палонных для того, каб іх можна было абмяняць, так? Тэрарысты навошта захопліваюць закладнікаў? Для того, каб іх можна было абмяняць на нейкія умовы. Ось, і улады беларускія дзейнічаюць па такім самым прынцыпе. Яны проста бяруць вось гэты абменны фонд, набіраюць актывы, скажем, якія потым можна будзе абменьваць ужо у нейкіх перамовах там з нейкай нагоды. Мы не ведаем, дзе, як яны будуць гэтыя перамовы праводзіцца, але менавіта так трэба гэта разглядаць. Ну, сапраўды, вот калі ўсё ж таки паслухаць прапаганду, то мала нейкая там, ну, я не ведаю, там адмовы ад супрадзення, там прызнання легітымнасці. Ім же што трэба? Станавіцеся на калені і паўзіце. І гэта не толькі вось пра тых, хто з'ехаў, тых, хто быў апанентам рэжыма, а да ўсіх. То есть зараз вот і касцёл, умоўна кажучы, ці царква, калі яны нейкім чынам там дзейнічалі, там ці рабілі, ці казалі нешта, што рэжымам успрымаецца як нейкая дзейнасць насуперак, то значит зараз все, паўзіце, маліцеся, разбівайце лоб, і не факт, што мы яшчэ прабачым. Ну, такое вот гэта ўсё, як мне падаецца, асабліва вось, да, на фоне тут яны кажуць пра Віфлеем, пра дом міра, хлеба і сагласія, а потым прыходзіць навіна пра Генрыха Акалатовіча і 11 гадоў здраду дзяржавы. І вот што, на што спадзявацца з такім рэжымам? Добра, Наталья. Так, ну, спадзявацца, да, на рэжым увогуле спадзявацца не трэба. Мы разумеем, што гэта не тое, не наша крыніца спадзеву. Мы не можам спадзявацца на тое, што аднойчы Лукашенко прачнецца раніца і скажа: ой, які, што я нарабіў, трэба нешта мяняць. Ось, таму... Што ж я апосталу Пятру скажу вот паслязаўтра, да? Ну да, я думаю, что он привык з усімі размаўляць вот таким хамаватым тоном, дыктаваць там нейкія умовы, да, і ўсё. А апостолу Петру таксама чего-нибудь придумает, что ему сказать, якія умовы яшчэ паставіць, вось, таму... Будет очень интересно, расскажет он. Ён як бы, бачыце, ну, как бы, ўсё ж таки дыктатары, у іх ёсць такія псіхалагічныя нейкія аберацыі адбываюцца з імі, што яны ўжо нават не бачаць, чаму гэты цар Ірад пайшоў супраць Бога, да, трымаючы сваю ўладу, таму што яго ўжо вот эта прага ўлады, яна
настолькі моцная, тое самае, вот бачыце, чырвоны касцёл. Я вельмі часта кажу про тое, што это вельмі цікавая там кампазіцыя ёсць. Архангел Михаил таким кап'ём, да, забівае змея, такого цмока. Вось, і гэтае супрацьстаянне паміж архангелам Михаілам і іншым ангелам, які вырашыў, што ён вышэй за Бога ці роўны Богу, я як Бог. Вот, і гэта ідэя, якая вельмі часта прыходзіць палітычным лідарам, што яны бачаць, што ў іх вельмі вялікая ўлада ў руках, усе пячаткі і ключы, вось, і у іх як бы з'яўляецца спакуса, вот, як валадар пярсцёнкаў, там гэтае кольцо ўсё ўладдзе, да, яно як бы просто змяняе чалавека, ён пачынае думаць зусім іншымі катэгорыямі, і оно просто захоплівае, вот гэтая прага ўлады, она захоплівае чалавека, і чалавек уже здаецца, што ну, над ім нікога няма, што ён самы усемагутны, і гэта памылка вялікая, і ну, такому чалавеку ну, цяжка вельмі дапамагчы, насамрэч атрымліваецца. Вось, і пра гэта вельмі шмат розных ёсць і міфаў, і твораў пра то, вот, што перажывае чалавек, у якога у руках з'яўляецца нейкая ўлада. Вось. І нам трэба, мы самі не ведаем, што б з намі адбывалася, калі б мы знаходзіліся пры ўладзе, так, тым больш пры ўладзе, якая мала кім кантралюецца. Вось, і таму можна, ну, у нейкім сэнсе можна нават паспачуваць гэтаму голему, новаму голему Александру Лукашенко, які, ён жа не валодае, яму здаецца, што яго ёсць улада над усім, але насамрэч яго няма ўлады нават над самім сабой. Вось, і ён не можа спыніцца, ён не можа ніяк памяняць. Вот ён ідзе па гэтаму трэку, які ён некалі выбраў, да, ён не можа з яго звярнуць, вось гэтую тележку, пераключыць на нейкія іншыя шляхі, ён не можа. Вот ён нясецца і нясецца. Ужо тележка без тармазоў, і куды яна нас правядзе, тут вялікае пытанне. І што перашкодзіць ёй рухацца далей? Ну так, але Наталья, я ўсё ж таки задаваў пытанне, калі мы вот глядзім по выніку 24-го года, то што можна сказаць, там ўсё ж таки рэпрэсіі ў дачыненні да вернікаў і святароў, яны мелі такі, ну там скажем, характар як это, разовы нейкі такі там некімі кропкавы, ці гэта было такая метадычны ціск, і што ён выліўся? Ну, это сістэматычны, метадычны ціск, канешне, безумоўна. Вось, і ён не скончыўся, не працягваецца, то есть няма некага, вот, як бы 2014 год, вот, як асобны перыяд гэтага ціску. Не, ну, мне здаецца, што і ўлады, яны не дзейнічаюць такімі там адцінкамі часу. Вось, што гэта працягваецца, ён хвалевы працэс, ён заўсёды сістэматычны, у ім ёсць нейкія ўздымы, экстрэмумы, ёсць нейкія перыяды зацішша, але гэтая сінусоіда, скажем так, яна працягваецца і застаецца, ну, на нейкім пэўным узроўні. Просто мы сталі прызвычайвацца да многіх рэчаў. Напрыклад, у 2020 годзе нам здавалася, там святара на 7 сутак пасадзілі. Вы уяўляеце, які жах, там, ці на 10 сутак. Гэта было штосьці такое, было цяжка ўявіць. Было мільён перапостаў такіх навін, а сёння святара на 11 гадоў пасадзілі, і гэта як бы ўспрымаецца, ну, ок, так вот многіх садзяць на вялікія тэрміны. Гэта ўжо стала руцінай. І стала ўспрымацца як руціна, ніхто не хапаецца за сэрца, ніхто там не лямантуе. Вось, это стала звычайнай справай. І я думаю, што у нас выпрацоўваецца вось гэтая такая, мы перасталі рэагаваць на многія рэчы, у нас ужо, ну, настолькі шмат такіх кропак балючых было, што, ну,
ну мы перасталі гэты боль як бы адчуваць, і гэта таксама сведчанне таго, што мы ну дранцвеем трохі, мы як от грамадзянская супольнасць увогуле як беларускі народ мы дранцвеем, нас уже нічым не здзівіш, нас уже не выведзеш на там на нейкія суперэмоцыі, рэпрэсіі. Ну, бачыце, нават калі першай смерці у турме Вітольда Шурак, як было гэта, як это востра ўспрымалася, далейшыя смерці яны ўжо ўспрымаліся як просто наступны ў шэрагу, і гэта на жаль, ну то, з чым мы вымушаныя, то есть это так працуе наша чалавечая псіхіка, так працуе наша сацыяльная нейкая псіхіка. Многія рэчы это акно Авертона таксама, вот так звана акно Авертона, калі нейкія рэчы просто пачынаюць, якія раней былі недапушчальныя, зараз ну, становяцца самымі звычайнымі. Як з гэтага выходзіць, я не ведаю, які вот імпульс зможа вывесці нас з гэтага стану, я таксама не ведаю, і пра гэта, пра такі стан гаворыць, напрыклад, в Украіне таксама стомленасць ад вайны, так многія людзі у грамадстве таксама ў дранцвенні знаходзяцца, вось, таму што там фронт стаіць больш-менш, да, нейкія там перамовы вядуцца, людзі гінуць, і людзі таксама ну як бы апынаюцца вот просто ў такім каматозным стане нейкім, і ну нічога не адбываецца, каб вывесці з гэтага каматознага стану. Вось, і заходняе грамадства, дачней да Беларусі, да Украіны таксама знаходзіцца ў такім стане. Таму ну, я думаю, што ў 25-м годзе ўсё роўна нейкія змены будуць, безумоўна, но мы бачыце, мы не з'яўляемся, мы толькі атрымальнікі гэтых зменаў, мы не удзельнікі гэтых зменаў, мы не суб'екты гэтых зменаў, таму што вось знаходзячыся ў такім стане вельмі цяжка зноў здабыць суб'ектнасць, неяк выйсці праактыўна дзейнічаць для таго, каб змяняць сітуацыю. Мы ўсё роўна рэагуем на тое, што робяць там людзі, гульцы, стейкхолдеры, у якіх на гэта ёсць рэсурс і магчымасці. Вось. І магчыма Ватыкан, ну я як бы заўсёды чакаю ад Ватыкана нейкіх рэальна такіх ну айкідо дзеянняў, ну дзеянняў, якія вельмі цікава прадуманы, нейкіх магчыма сімвалічных дзеянняў, дзеянні, якія могуць неяк сітуацыю павярнуць, тую ж самую сітуацыю просто пачаць бачыць з іншага боку, і ну, на жаль, я пакуль не бачу такіх вось крокаў, не бачу патэнцыялу нават нейкага у таго ж Ватыкана на тое, каб дзейнічаць нестандартна і ну, змяніць гэтую дынаміку, якая цяпер адбываецца. Вось. Таму вітаць, магчыма, вітаць можна любыя парушэнні вось гэтай сістэмы, таму што вось гэтыя так званыя вокны магчымасцяў, якія адкрываюцца, яны могуць адкрыцца ў любы момант, і мы не ведаем, што прынясе вось гэтыя чорныя лебедзі, пра якіх мы часта гаворым. Яны могуць быць і негатыўныя падзеі, пазітыўныя падзеі, але важна вось скарыстацца, паспець скарыстацца гэтым акном магчымасцяў. Таму я думаю, што трэба ну не абавязкова знаходіцца ў так як нацягнутая вот у луку, як гэта называецца штука, которую нацягваюць, каб стрэлу выпускаць. Цецева. Цецева, так, я не спецыялістка ў стрэльбе з лука, але часта прыводзяць такі псіхалагічны вобраз, што калі вельмі ну, пастаянна трымаць яе нацягнутай, то яна расцягнецца проста, і страла не зможа паляцець далей. Вось, таму клопат пра сябе, напэўна, таксама павінен быць важнай часткай, складовай часткай нашага сённяшняга быцця, вот, і клопат пра іншых. Ну, я бы хацеў нагадаць, што рэпрэсіі супраць беларускага народа, і тут без розніцы, вернікі, невернікі, святары, не святары беларускага народа, яны не пачаліся ў жніўні 20-го года, яны былі здаўна, фактычна з першых дзён з'яўлення Лукашэнкі ва ўладзе. Я просто хацеў бы прыгадаць лёс палітзняволенага, верніка,
нашага добрага сябра Павла Севярынца, якога сёння дзень народзінаў. Павел Севярынец, герой таксама нашай праграмы «Ідэя X», самай першай кнігай, по самой першай кнігі. Вось тут ёсць яго нацыянальная яго ідэя, і гэта нацыянальная ідэя у такім бачанні. Наша нацыянальная ідэя — гэта Христос, які гаворыць по-беларуску. Так вось сфармуляваў сваё бачанне Павел Севярынец, і ён ужо 5-й дзень народзінаў сустракае за кратамі, 4 гады знаходіцца за кратамі. Быў, дарэчы, затрыманы, кінуты за краты яшчэ да падзеяў жніўня 2020 года. Таму я хацеў бы павіншаваць Павла, ну і казаць, што вернецца, усё вернецца, карма вяртаецца. Наталья. Я думаю, что Павел Северинец не захотел бы ассоциироваться со словом карма. Ну, там по-іншаму, відаць, по-іншаму там. Я так само хотела вельмі павіншаваць Павла з днём народзінаў, всю ягоную сям'ю, адзначыць, што сапраўды Павел Севярынец адзін з таких знакавых людзей для Беларусі, чалавек, чыя вера, чые словы запальваюць сэрца многіх людзей, які можа дагрукацца да людзей, і які ўспрымае нават існуе сваё зняволенне як нейкае добраславенне Божие, і вось так гэта разумее, і з гэтым вось так жыве. І я спадзяюся на хуткае вызваленне Павла Севярынца, на тое, каб ён быў разам са сваёй сям'ёй, са сваёй жонкай, са сваім сынам Францішкам. Хочу таксама нагадаць, што, дарэчы, жонка Павла Севярынца, Вольга, пісала ліст да папы Францішка, яна пісала мама Францішка да папы Францішка, таму што імя Францішак у тым ліку мае дачыненне не толькі да Францыска з Карыны, але і да папы Францішка, які вось калі стаў папам, на яго складалі вялікія надзеі на тое, што ён будзе таким папам, які прынясе вельмі шмат добрых зменаў у касцёл, у царкву, у сусветнае хрысціянства. Вось. І, на жаль, папа на гэты ліст ніяк не адказаў. Вось. Таму нам трэба ўсімі маліцца, вернікаў. Канешне, я заклікаю маліцца за Павла Севярынца і за ягоную сям'ю і за ягонае вызваленне. Ну і, можа быць, закрываючы вось тэму Ватыкана, ўсё ж таки, калі хто глядзеў наш папярэдні стрым з Розай Турарбекавай, то напрыканцы спадарня Наталья таксама далучылася да гэтага стрыма, дзе вот яны, две выдатныя наши эксперткі, абмеркавалі тэму адкрыцця дыпламатычнага прадстаўніцтва Рэспублікі Беларусь у Ватыкане. Так вось, хто хоча паслухаць меркаванне з гэтай нагоды, калі ласка, можна зайсці на той стрым і у самым канцы паслухаць. Але там ад вас, Наталья, прагучалі такія словы, што гэта у прынцыпе падзея пазітыўная, добрая, якой можа скарыстацца на сваю карысць не толькі рэжым, але і беларусы ўвогуле, і дэмакратычныя сілы у тым ліку. Можна вось гэтую тэзу больш шырэй. Якім чынам гэта добрая справа, добрая навіна, скажем, для дэмсілаў? Мне здаецца, што гэта звязана з тым, што калі ёсць адна з праблемаў для дэмакратычных сілаў Беларусі на сённяшні момант, гэта адсутнасць нейкай адэкватнай камунікацыі з рэжымам. То есть прадстаўнікі рэжыма ніяк не хочуць уступаць у нейкія ўзаемадзеянні, просто нават абмен інфармацыяй, абмен меркаваннямі з дэмакратычнымі сіламі. Мы ведаем, вот Вольга Гарбунова неяк выступала, по-моему, таксама на стрыме Еўрарадыё, і яна казала, што ёй даводзілася нават пісаць у Фейсбуку, у месенджеры Юрыю Васкрэсенскаму, который ёй так і не адказаў у выніку гэтай перапіскі. Таму такіх каналаў, нейкіх сувязі, там каму напісаць, з кім звязацца, іх вельмі мала, і дэмакратычныя сілы маюць улады беларускія не хочуць з дэмакратычнымі сіламі непасрэдна камунікаваць,
стасавацца і неяк выставляць нейкія патрабаванні, выходзіць з нейкімі прапановамі, што неабходна. Нават мы ведаем, што Пуцін і Зеленскі пэўным чынам маюць камунікацыю пры тым, што ідзе вайна, ідуць баявыя дзеянні, вось, і такая камунікацыя, яна з'яўляецца вельмі каштоўнай, скажем, ресурсам для нас, каб прынамсі разумець, што ад нас чакаецца, да, не проста ў форме там пакаяцца і паўсці, але ведаць, ну, нейкія канкрэтныя захады, мы можам на іх пагаджацца, можам не пагаджацца, але прынамсі разумець, ну, скажем, увайсці ў нейкі контакт з гэтай вот цывілізацыяй, внеземной цывілізацыяй, да, которая пасылае нам, магчыма, нейкія сігналы, ну, для того, каб гэтыя сігналы неяк расчытаць правільна і на падставе гэтага дзейнічаць. Мне здаецца, што калі мы будзем ведаць, калі у нас будзе сувязь і магчымасці звязацца з амбасадарам, напрыклад, тым жа, які будзе ад беларускіх уладаў у Ватыкане, ці пры пасярэдніцтве самога Ватыкана, ці пры пасярэдніцтве, напрыклад, амбасадараў іншых краін, якія знаходзяцца пры Ватыкане, ці проста на нейкіх прыёмах, не ведаю, якія могуць адбывацца. Прынамсі, ведаць, вот, чаго там беларускія ўлады канкрэтна чакаюць ад Святого Престола, таксама сфармуляваць і свае чаканні, свае нейкія ідэі пра то, як Святы Престол мог бы паспрыяць вырашэнню палітычнага крызісу ў Беларусі. Таму што мы разумеем, што нам, ну, як бы, мы разумеем, што нам все роўна давядзецца нейкім чынам вось гэтая, ну, скажем, дыпламатычную працу весці. Нам трэба будзе, ну, дамаўляцца, і калі не дамаўляцца, то хаця б перамаўляцца для того, каб гэты крызіс пэўным чынам хаця б у будучыні меў патэнцыял на вырашэнне. Тут, бачыце, сродкамі могуць быць і ціск, і сродкамі могуць быць перамовы, яны адзін аднаго не выключаюць, як у любым, ну, скажем, супрацьстаянні. Я думаю, што вось гэтая пляцоўка, скажем, якая адкрываецца, дзе будзе там доступ да нейкай інфармацыі, дзе будзе доступ, мы ж бачым таксама, што ва ўладаў з захадам камунікацыя вельмі слабая. Мы ведаем, напрыклад, вось гэтая гісторыя, дагэтуль вельмі дзіўная гісторыя. Дарэчы, сёння, па-моему, наша Ніва апублікавала макет помніка Уладзіміру Макею. Вось, што вось гэтая загадкавая смерць Уладзіміра Макея пасля сустрэчы з нунцыем Ватыкана. Што там абмяркоўвалася, чаму гэтая смерць адбылася менавіта пасля вось гэтых перамоваў, якія там адбываліся рэчы. Ну, мы пра гэта на сёння пакуль даведацца не можам, але, ну, мы бачым, што нейкі працэс ішоў, і для Лукашэнкі, безумоўна, перамовы з захадам, нейкі ўдзел, ён з'яўляецца вельмі важным, і для захаду, для нас таксама гэта з'яўляецца вельмі важным для того, каб разумець, што адбываецца там у галовах, куды могуць развівацца падзеі, якія ёсць чаканні, якія ёсць запыты, якія ёсць слабыя месцы, на якія можа, магчыма, было б ціснуць, так? Ну, мы не абавязкова ж будзем так даведацца толькі пазіцыі, мы будзем даведацца так і слабыя месцы. Камунікацыя дазваляе скажем так, знайсці вот неяк навобмацак, намацаць вось гэтае месца і потым біць у гэтае месца. Вось, гэта не абавязкова сяброўскія перамовы за бутэлькай піва, там, каньяка ці іншых нейкіх напояў. Вось, таму я думаю, што гэта даволі такая станоўчая падзея, гэта адкрыццё новага, скажем так, парталу, вось такіх, там, дзе сітуацыя не такая адназначна знаходзіцца ў супрацьстаянні, там, дзе адкрываюцца нейкія магчымасці вось такой далікатнай працы дзеля таго, каб мы, як беларуская дэмакратычная супольнасць, былі пачуты, зразуметыя і
змаглі паўплываць на нейкі працэс унутры Беларусі. Ну что ж, у прынцыпе нам трэба ўжо развітвацца, таму спадарыня Наталья, вам магчымасць звярнуцца да беларусаў з такім са святочным зваротам, віншаваннем, пажаданнем, папярэджаннем ці яшчэ што-небудзь. Карацей кажучы, вам слова перад тым, як мы з вами ў 25-м годзе вернемся да рэгулярных сустрэчаў з нашымі слухачамі і гледачамі. Так, я ўжо віншаванне сваё для Еўрарады запісала з ёлачкай, з ліхтарыкамі, таму гэтае віншаванне яшчэ выйдзе ў нейкай, я думаю, там будзе нейкая такая агульная праграма Да, віншавання. заўтра будзе, відаць, выстаўлена відэо такое агульнае, там дзе сабраныя віншаванні ад нашых спікераў, фактычна ўсіх. Так, але на сёння я хочу сказаць пра тое, што я ганаруся беларусамі, ганаруся беларускім народам. Здаецца, што зараз усё вельмі цяжка і вельмі цёмна. І мы ведаем, што Раство, Новы год, яны адбываюцца якраз вось у гэтыя дні, калі ночы у нашым паўночным паўшар'і, так, яны самыя даўгія ночы. І здаецца, вось гэтая цемра, яна згушчаецца, ніколі не пераможа. Вот часто кажуць, што перад світанкам самы цёмны час, перад світанкам, і уяўляюць гэтую цемру як штосьці, што такое пастаяннае, а потым назаўсёды змяняецца світанкам. Але мне бліжэй вось менавіта гэты вобраз змены дня і ночы, калі ноч скарачаецца, а дзень пашыраецца. І гэта кожны дзень, оно можа незаўважна. Сёння я не бачу, як оно было учора. Заўтра я таксама не змагу параўнаць, як гэта было сёння. Але калі мы улетку прачынаемся там о 5-й раніцы, так, і у нас ужо сонца свеціць, мы разумеем, які шлях за гэты час мы прайшлі, што сапраўды вось гэтае кола змянялася паціху. І я думаю, што мы цяпер жывем вось у гэтай цемры, якая паціху на кожнае новае кола яна з надзеяй будзе змяняцца на святло. І я усім жадаю нарэшце пабачыць вось гэты світанак раніцай і парадавацца таму, што мы жывем у новай Беларусі, і мы жывем у новай краіне, у нас новыя сілы, і мы хочам радавацца, хочам святкаваць, хочам дзяліцца вось гэтай радасцю адно з адным. Вось. І сёння мы маем сапраўды магчымасць жыццё кожнага, хто побач, зрабіць трошкі святлей, прынесці трошкі святла ў жыццё іншага чалавека. І гэта наша вось гэтая місія як пасланцаў святла, пасланцаў радасці, пасланцаў свята, пасланцаў любові, яна вельмі важная. І мы змяняем жыццё тых, хто вакол сябе кожны дзень, і часам вельмі істотна. Ну, як пасланец святла і радасці, я ўсё ж таки дадам, як там сказана, і па справах вашых вернецца вам. Так што трэба ўсё ж таки памятаць пра гэта таксама. Да, я бачу, што Зміцер сёння у нас расказвае пра карму і пра тое, што трэба памятаць, што зло вяртаецца і дабро таксама вяртаецца. Вось, але можа яно так нелінейна адбываецца, але тое, што мы і заяўляем, то, што мы самі нясем, яно вельмі важна. Таго ў свеце і становіцца больш. Вось, на гэтым пазітыўна светлым тоне і словах мы і развітаемся са спадарыняй Натальяй, нашай выдатнай спікеркай. Раз на 2 тыдні рэгулярна мы сустракаемся в эфіры Еўрарадыё, таму подписывайтеся, каб не пропусціць, націскайце на званочак, ну і пакідайце свае каментары, ды расшэрвайце, каб слова Натальі, амаль Божае, ну, ці скажем, по натхненню Божаму ўсё ж таки сказанае дасягала як мага большага колькасці наших слухачоў і гледачоў. Дзякуй вялікі, Наталья. Дзякуй вялікі, Зміцер, за запрашэнне і за гэтую перадачу. І вам дзякуй за ваш дзякуй, добрых святаў, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.